Змяняем тэму. Дэмакратычным сілам на чарговых выбарах прэзідэнта Беларусі патрэбны свой кандыдат. Гэта можа быць гісторыя на адзін дзень, ці як у выпадку Надзеждзіна у Расіі на пару тыдняў. Такія меркаванні выказаў кіраўнік беларускага праекту Чатэм Гаус Рыгор Астапенія ў новым выпуску YouTube-каналу «Гадзіннічак цікае». Таксама на ягоную дымку трэба змякчыць рыторыку на адрас Лукашэнкі, каб той спыніў рухавік рэпрэсію. У сваю чаргу кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка раскрытыкаваў выказванне Астапені і прапанаваў іншы шлях. Рыгор Астапенія сцвярджае, што людзі стамляюцца ад размоваў пра 2020 год. Ён неаднаразова чуў падчас канферэнцыі ў пытанні аб стратэгіі на 2025, але на парадку дня застаецца 2020. Паводле аналітыка, калі дэмакратычныя сілы хочуць уласнага выжывання, трэба штосьці рабіць вакол выбарчай кампаніі. Яе нельга ігнараваць. Таксама ён лічыць, што можна змякчыць выказванні на адрас Лукашэнкі, каб той не працягваў жорсткіх рэпрэсіяў у Беларусі. Вертаемся туда, какая стоит мета. Коли мета стоит бесить деда, как дед весь час кого-то хандошил, ну, all right. Ну, что, как бы, ну, так, коли у вас такая задача, ну, вы огучите, и яко все разумели, что мы любим репрессии. Коли дед варит те, и он начинает больше, как бы, репрессировать, и мы этим занимаемся. А и если не бесить как бы... деда, он перестанет гандошить, перестанет не, ну, значная частка репрессий проходит по формальных причинах. Вот я человек, который худко трымае десятку ні за што. Я вам магу расказаць. Это все часта вельмі фармальна. Павел Латушка адказаў на заклік Рыгора Астапені выпрацаваць новую, больш асцярожную тактыку дэмакратычных сілаў. Паводле кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення, Лукашэнка, як марыянетка Пуціна, забяспечыў напад Расіі на Украіну з тэрыторыі Беларусі і такім чынам здзейсніў акт агрэсіі ў дачыненні Украіны. І гэта злачынства працягваецца. Что же в этих условиях предлагают нам сторонники подхода не провоцировать агрессоров, диктаторов? Я отвечу, что они предлагают смириться, бездействовать и сдаться. Сдать Украину Путину и сдать Беларусь Лукашенко. Что в конечном итоге означает также сдать Беларусь его хозяину, Путину. То есть вместо быть, они предлагают не быть. А что выбираете вы? Александр Класковскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» з намі на відэасувязі. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечар. Зноўку маем дыскусію ў шэрагах дэмакратычных сілаў. На ваш погляд, пра што ўласна яна сведчыць? Дыскусія гэта заўжды добра, яна падштурхоўвае да нейкага пераасэнсавання рэчаіснасці. Але ў гэтым выпадку вось я б сказаў, што выраз ці фразу Астапені, мне здаецца, вырвалі з кантэксту і трошкі няправільна трактуюць. Таму што, па-першае, там увогуле, калі уважліва гэту перадачу праслухаць, то не Астапені, а Артём Фрайдман сказаў і трошкі так з іроніяй пра тое, што не трэба цвяліць дзеда. А па сутнасці ж гаворка была шырэйшая. Гаворка была пра тое не здацца, як кажа спадар Латушка. Надварот, і Астапені, і іншыя ўдзельнікі гэтай перадачы заклікалі дэмакратычныя сілы падумаць, якім чынам усё ж такі прысутнічаць, удзельнічаць у выбарчай кампаніі 2025 года. Таму што так вось падысці як да мінулых так званых выбараў гэтага адзін на дня галасавання, то бок проста паставіць у іх ног. У выпадку прэзідэнцкай кампаніі не атрымаецца. Таму што гэта такая важная вяха, якімі б недэмакратычнымі гэтыя выбары не былі, ўсё адно гэта не толькі выклік для Лукашэнкі. Яго захадны, хутчэй, што легітымным не прызнае па выніках гэтых наступных выбараў, але ж гэта выклік і для легітымнасці Святланы Ціхановскай, таму што яна не вечная, таму што пакрысе гэты ресурс таксама станчаецца, і ўвесь час апеляваць сапраўды да таго, што вось мы выходзілі ў 20-м годзе і ледзьве не перамаглі. Гэты аргумент будзе ў прыватнасці на заходніх партнёраў працаваць усё слабей і слабей. Вось пра што гаварылі аналітыкі, але, на жаль, у сваёй палеміцы спадар Латушка ўсё гэта абышоў, звёў да Украіны, хоць гэта там не ў гэтым выпадку паралель трошкі кульгае, і трэба гаварыць пра тое, як дзейнічаць беларускім дэмакратычным сілам. Так што пытанне застаецца, і так ці іначай, вось на гэты выклік 25-го года беларускім дэмакратычным сілам давядзецца
адказваць. Ну ласна, а як дзейнічаць, таму што ну немагчыма зараз у сённяшніх рэаліях як бы вылучыць нават такога кандыдата, які б, як кажа там Астапеня, пратрымаўся адзін дзень альбо там два тыдні. Спадар Александр, як вы бачыце такое развязанне? Я б тут увогуле казаў не толькі пра выбары, выбарчую кампанію 25 года, а пра такі стратэгічны крызіс беларускай апазіцыі. І тут цяжка кідаць камень у яе, таму што, ну, сапраўды, нельга вышэй за пояс скочыць вось у гэтай сітуацыі, калі беларускае грамадства паралізавана гэтымі рэпрэсіямі, страхам, і было б безадказна там заклікаць выходзіць на вуліцы і гэтак далей, іншыя некія стратэгіі там псаваць бюлетэні, ну, гэта апрыёры слаба ці там віртуальнага ячку гаспадара нібыта вылучыць як альтэрнатыву на гэтых выбарах. Так што сапраўды задача складаная, але ва ўсякім разе трэба, я думаю, лідарам і штабам дэмакратычных сіл неяк пераасэнсаваць рэаліі і болей цвяроза паглядзець на свой статус сённяшні, на становішча, на амплуа, таму што вось гэта дзяжурная такая рыторыка рэвалюцыйная, умоўна кажучы, яна ўжо не коціць, яна не закранае надта тых, хто ўсёй душой за перамены. Так што, вось глядзіце, напрыклад, сёння вялікая праблема з гэтай, так бы мовіць, паралельнай дзяржавай, якая ўтварылася ў палітычнай эміграцыі, таму што ёсць офіс Ціхановскай, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, ёсць народная антыкрызіснае ўправленне Латушкі, ёсць каардынацыйная рада, якая, дарэчы, заваліла альтэрнатыўныя выбары. Ці не зашмат гэтых структур? Вось чым гэтыя ўсе міністры, іх штаты будуць займацца праз год, два, тры? Дзе знайсці рэсурсы на гэта ўсё, калі Захад будзе выдзяляць іх усё меней ахвотна? Вось гэта спроба адбудаваць за мяжой нейкую такую паралельную дзяржаву, яна была разлічана на сам пераходны кабінет, гэта пераход да дэмакратыі, але які цяпер пераход да таталітарызму назіраецца ў Беларусі. Усе гэтыя структуры правісаюць у паветры, незразумела, чым ім займацца праз нейкі час. Таму тут, канешне, гэта будзе балючы працэс, але трэба неяк усё гэта пераасэнсаваць, нешта магчыма перафарматаваць, скараціць. Карацей кажучы, каб вось гэтыя амбіцыі не выглядалі, ну, залішнімі ў сённяшняй сітуацыі. Цвяроза яе ацэньваць. Ці вось метады, якія дамінуюць у рыторыцы ва ўсякім разе апазіцыйных сіл. Санкцыі. Ну, але ж мы бачым, што на сённяшні дзень санкцыі не надта працуюць, і іх узвысіць да тэрмаядзернага ўзроўню Захад не ў стані. Гэта ўвогуле, гэта абмежавальныя меры Захаду. Ён іх ці ўводзіць, ці здымае, зыходзячы з нейкіх сваіх меркаванняў. І рабіць выгляд, што тут вядзе рэапазіцыя, ну, гэта не зусім сур'ёзна. Я б мог яшчэ пералічваць нейкія рэчы, калі і рыторыка, і акцэнты, і арганізацыйныя нейкія моманты ў дзейнасці дэмакратычных сіл, яны ўжо, ну, мякка кажучы, не зусім адпавядаюць сённяшняму моманту. Трэба вось над гэтым задумвацца, а не проста даваць адлупы аналітыкам. Разам з тым Ціхановская зноўку кажа пра ўзмацненне, пра неабходнасць ўзмацнення санкцыяў і пра сваю перамогу. Я перамагла, мы перамаглі, казала яна, выступаючы на з'ездзе Еўрапейскай народнай партыі, і параўнала становішча беларускіх палітвязняў са сталінскімі часамі. Ну і, канешне ж, падкрэсліла, што маральны абавязак і беларусаў, і еўрапейцаў змагацца за палітычных зняволеных. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Рэжым робіць усё, каб палітвязні адчулі сябе кінутымі. Ён прымушае іхных сваякоў публічна асуджаць дзяцей, сёстраў і братоў як ворагаў дзяржавы. Мы чыталі пра гэта ў кнігах пра сталінскі час, але ніколі не верылі, што такое магчыма ў 21 стагоддзі. Спадар Александра, Лукашэнка абмовіўся, што пойдзе на выбары ў 25 годзе, потым на праз некалькі дзён сказаў: «Ну, ведаеце, я зноўку наеўся гэтай улады». Тут жа ж палітвязні застаюцца. Зразумела, што Еўропа і Злучаныя Штаты, увогуле заходнія краіны, не прызнаюць і наступныя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі. Ці вырашыцца Лукашэнка, на ваш погляд, на вызваленне палітычных зняволеных да правядзення прэзідэнцкіх выбараў у 25-м? Я думаю, што цудаў тут не будзе, таму што стратэгія Лукашэнкі, вось у яго стратэгія простая, брутальная, але яна на сённяшні дзень працуе. Ламаць усіх праз калена, як танк перці да сваёй мэты, да працягу паўнамоцтваў, і сёння гэта дзейнічае.
А вось з альтэрнатыўнай стратэгіяй вялікія пытанні. Я думаю, што Лукашэнка адрэпеціраваў сваё перавыбранне ў 25-м годзе, і мы бачылі, які быў сюжэт гэтых так званых выбараў, калі сілавікі усім пагражалі, што яны скруцяць у бараноў рог. Я думаю, што прэзідэнцкая кампанія будзе яшчэ болей жорсткай, без альтэрнатывы, без нават умоўна апазіцыйных кандыдатаў, і ўсё гэта будзе ў атмасферы застрашвання. Таму некія рабіць шырокія жэсты ліберальнага, умоўна ліберальнага кшталту Лукашэнка не будзе. Але гэта не выключае таго, што у дачыненні да праблемы палітвязняў патрэбен максімальна гібкі падыход. Магчымы некія асобныя кейсы, яны такія, былі гэтыя кейсы з удзелам тых ці іншых замежных, заходніх актараў, якія ўмешваліся ў гісторыі асобных палітвязняў і выцягвалі іх. І кожны такі шанец, я мяркую, варта выкарыстоўваць. І тут, мне здаецца, трохі недарэчна, ведаеце, позы некаторых апазіцыйных дзеячаў, якія, так бы мовіць, баяцца запэцкаць свае белыя пальчаткі, кажуць, што мы ў такім разе там паступімся нейкімі прынцыпамі. Прабачце, але Ізраіль з Хамасам дамаўляецца, каб выцягнуць сваіх людзей. Таму тут не трэба гэтага, я б сказаў, такого фальшывага чыстаплюйства. Разам з тым, Лукашэнка сёння прызначыў новага намесніка кіраўніка сваёй адміністрацыі. Ім стаў Александр Ягоров, які да гэтага займаў пасаду старшыні праўлення Банку развіцця. Паводле Лукашэнкі, гэткім чынам ён вырашыў правесці мадэрнізацыю сваёй адміністрацыі. Весь этот блок в плане контроля, где-то и управления экономикой и финансы будут выведены на администрацию президента. Поэтому я вас пригласил, вы человек совершенно молодой, будущий, вы видите мою политику. На пасадзе намесніка кіраўніка адміністрацыі Ягораў змяніў Максіма Ярмаловіча, які перайшоў на працу ў Еўразійскую эканамічную камісію. Аляксандру Ягораву 38 гадоў, паводле адукацыі матэматык-эканаміст. Ён скончыў БДУ ў 2007 годзе, магістратуру ў каледжы Уільямса ў США ў 2012. Потым працаваў у Міністэрстве эканомікі, быў намеснікам старшыні праўлення Беларусьбанку, а цягам апошніх трох гадоў старшыня ВАУ ў праўленні Банку развіцця. Спадар Александра, пра што кажа гэты факт, што на такую пасаду Лукашэнка прызначае маладога, перспектыўнага чалавека, ды яшчэ з адукацыяй, якую атрымаў у Злучаных Штатах Амерыкі? Ну, па-першае, тое, што усе незалежныя медыі гэты факт адзначылі. Вот чалавек вучыўся ў Амерыцы, Лукашэнка яго ставіць у сваё атачэнне. Гэта, на мой погляд, вось такі яскравы штрых, які паказвае, наколькі дзікай стала сама гэтая сістэма. Мы настолькі прывыклі да антызаходняй рыторыкі, на тое, што змешваюць з брудам гэтых так званых англасаксаў, што чалавек з такой заходняй адукацыяй, амерыканскай адукацыяй у атачэнні Лукашэнкі, гэта ўжо такая вялікая экзотыка. Хоць такіх людзей павінна быць десяткі, сотні ў нармальнай краіне, якая хоча перамен. Ну, але гэта не за Лукашэнкам. З іншага боку, мы ж памятаем, былі часы, калі Нацбанкам, напрыклад, кіраваў будаўнік Пракаповіч, і як тады абвальвалася некалькі разоў страшэнна нацыянальная валюта. Наступіўшы некалькі разоў на гэтыя граблі, Лукашэнка, пэўна, у той ці іншай ступені зразумеў, што ўсё ж трэба мець пад рукой адмыслоўцаў, трохі прыслухоўвацца да іх. Хоць, канешне, сам ён не стаў рыначнікам. Па-ранейшаму мы бачым ягоныя валюнтарыскія замашкі, там ён хоча зацугляць цэны і гэтак далей. Ну, але ўсё ж такі ён разумее, што груба вельмі ігнараваць законы эканомікі нельга. Так што вось такія людзі трапляюць да яго атачэння, але б я не стаў перавялічваць іх ролю. У свой час, памятаеце, быў і Румас, і Ярмаловіч той самы, і яшчэ некалькі такіх, той же Снапкоў, вось умоўныя рыначнікі. Але Лукашэнка іх хутка абломваў крылы, таму што ў межах гэтай сістэмы яны ўсё адно выканаўцы і сапраўдныя ініцыятывы сапраўдных рэформаў Лукашэнка, канешне, ім праводзіць не дасць. То значыць, што ў прынцыпе нічога не зменіцца, а гэтая кандыдатура проста увальецца ў сістэму і нейкім чынам паплываць на рашэнні самога Лукашэнкі не зможа. Ну, можа, ў нейкіх дробных тактычных пытаннях. Мяне, напрыклад, насцярожыла, што заклікаўшы да
того, каб не баяўся гэты чалавек выказваць альтэрнатыўную думку, Лукашенко потым дадаў, ну, у прыватнасці там можа, я сваімі словамі пераказваю, з Нацбанкам давядзецца паспрачацца. Дык вось я баюся, каб не было так, што таму што Нацбанк болей-меней такую адэкватную апошнія гады вядзе манетарную палітыку, а Лукашенко гэта прыхільнік таго, каб вось болей грошай надрукаваць, там даваць крэдыты дзяржпрадпрыемству і гэтак далей, і як бы вось гэты новы прызначэнец не стаў інструментам у такіх вось дзеяннях, якія насамрэч шкодзяць рынкавай эканоміцы. Будзем глядзець, будзем сачыць. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Аляксандр Кваскоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў з намі на відэасувязі.